Сцяну, якая падзяліла Берлін, пачалі будаваць улетку 1961 году. Гэты мур з усходняга боку называлі антыфашысцкі абарончы вал, а з заходняга сцяна ганьбы. Падзел Берліну быў адным з непазбежных наступстваў Другой сусветнай вайны. Были Ялтинские, Потсдамские соглашения. Германия была разделена между державами-победительницами, 4 зоны. Западная Германия 3, Великобритания, Франция, США и, соответственно, советская зона оккупации. И было принято решение разделить Берлин на 4 зоны. Спачатку мяжа паміж заходняй і ўсходняй часткай Берліну была адкрыта і праходзіла проста па вуліцах і дамах, па рацэ Шпрэе і каналах. На той момант афіцыйна дзейнічаў 81 вулічны прапускны пункт, 13 пераходаў у метро і на гарадской чыгунцы. А ў цэнтры Берліну пабудавалі самы сапраўдны бетонны мур. Стена берлинская не была одной стеной в привычном понимании этого слова. Это был комплекс, состоящий из 2 стен. И вот этот комплекс и был запретной зоной, ее еще называли прострельная зона. Вот в этот интервал между 2 стен нельзя было войти, соответственно, ни с востока, ни с запада. Амерыканскі прэзідэнт Джон Кеннеді ў 1963 годзе выказаў салідарнасць з жыхарамі Берліну, якім перагарадзілі дарогу на захад. Ягоныя словы «Я берлінец» сталі культавымі. Ich bin ein Berliner. Інфармацыя пра колькасць ахвяраў, якія загінулі за амаль 30 гадоў пры спробе перабрацца праз сцяну на захад, розніца ад 150 да больш як 1000 чалавек. Я посмотрел доклад офицера пограничной службы в первые дни. Сколько было попыток пересечь границу уже после 13 августа 1961 года. И вот это поражает. Выстрелов в воздух 9, на поражение 2. Убит. Выстрелов столько-то воздух, на поражение убит. Адна з першых ахвяраў муру – Петер Фехтер. Яму было 18. Ён спрабаваў пералезці праз сцяну, але памежнікі яго заўважылі. ГДРовские солдаты открыли стрельбу, стреляли очередями, видимо, из нескольких мест. Подбив его на стене, они его не убили до конца. Он упал в Восточный Берлин. Амаль гадзіну Фехтер ляжаў ля сцяны і прасіў дапамогі, але ніхто да яго не падышоў, хаця з абодвух бакоў юнака было добра бачна. Он истек кровью вот на этом самом месте. В современном Берлине на этом месте сделано вот такое вот круглое пятно, видите, из красного гранита. Это то место, где он лежал и истекал кровью. У чэрвені 87-го прэзідэнт ЗША Рональд Рэйган заклікаў генеральнага сакратара ЦК КПСС Михаіла Гарбачова знесці мур. І гэта стала пачаткам канца. Пасля таго, як у верасні 89-го вугорскі ўрад абвясціў пра поўнае адкрыццё межаў, берлінская сцяна страціла ўсялякі сэнс. За нейкія 3 дні з ГДР праз тэрыторыю Вугоршчыны выехалі 15 000 грамадзян. У лістападзе таго ж году ў Берліне прайшоў масавы мітынг з патрабаваннямі свабоды слова і свабоды сходаў. А 9 лістапада 1989 году тэлебачанне ГДР перадало паведамленне: будзе адкрыты доступ у заходні Берлін. Каля 20 000 жыхароў усходняга Берліну рынуліся да сцяны, дзе па іншы бок ужо ваўсю зносілі блёкі заходнія бульдозеры, трактары і экскаватары.